Вітаю вас. Беларускія аналітыкі абмяркоўваюць, ці пойдзе Лукашенко на наступны тэрмін. Я думаю, што не пойдзе ці не дойдзе. Таму што ў Беларусі ўжо пачалося, і больш вам скажу, я мяркую, што з тэрыторыі Беларусі ў хуткім часе паставяць на вушы ўвогуле всю Еўропу. Таму працэсы ідуць, перамены будуць у кожным разе, і ўжо пара задумвацца, увогуле, якая будучыня будзе ў Беларусі, з кім нам быць, з Расіяй, з Захадам. Часам каментатары пытаюцца пра падобнае, я таксама хачу абмеркаваць гэты аспект, і маё меркаванне, магчыма, некаторых агаломшыць. Падняўся шум у СМІ, што, магчыма, вайсковыя дзеянні ў Малдове могуць адбыцца, так? Правакацыі гібридныя ў Балтыі з беларускай тэрыторыі, што нясе агромістыя рызыкі для нас. Альбо такая наўпроставая вайна са спробай адрэзаць Балтыю. Нават палякі рыхтуюцца. Карацей, я яшчэ не сказаў пра Украіну, канешне. Калі Украіна будзе слабець, это проста чытаецца, это напад з тэрыторыі Беларусі, таму што Кіеў блізка, хутка можна вырашыць праблему. Но это такая логіка расейцаў, я перакананы. Карацей, у кожным разе, пасля гэтых перавыбараў Пуціна трэба рыхтавацца да вельмі сур'ёзных катаклізмаў. Все гэта адаб'ецца на звычайных беларусаў і, дарэчы, на Александры Лукашенко. Літаральна вось-вось я рабіў гутарку на рацыі з Анатоліем Котавым, это дзеяч дэмсілаў, палітолаг, які шмат год калісьці у тым жыцці працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі, быў генеральным сакратаром Нацыянальнага алімпійскага камітэта, дзе якія нашыя ацэнкі, вось гэты алармізм, яны абсалютна супадаюць. І самі паслухайце Анатоля Котава, ён лічыць, што палітычны транзіт у Беларусі ўжо пачаўся. Ну і таксама кажа, такія рэчы пра ролю Александра Лукашэнкі яшчэ на сённяшнім этапе, якія, магчыма, многіх абураць. Лукашенко упіраўся ўсе 4 гады, каб не сысці ў палітычны транзіт па маскоўскім сцэнарыі. Тое, што адбываецца на гэтым тыдні ў Беларусі, тое, што пачалося. Галасаванне датэрміновае будзе, тэрміновае галасаванне, што фактычна ні на што не ўплывае. Гэта ўсё такі крок сур'ёзны ў бок палітычнага транзіту. Першы этап ён фактычна вось зараз, люты, калі будуць прызначаць усіх дэпутатаў. Другі этап гэта тое, што будзе адбывацца ў красавіку, гэта прызначэнне усебеларускага народнага сходу. І чаканы не сыход Лукашэнкі, ён не сыдзе так хутка, але прынамсі вось другая пасада у яго з'явіцца, кіраўнік усебеларускага народнага сходу. І гэты сцэнар, ён бачыць, што ён фактычна навязваецца Расіяй. То бок яго не зменіць ні Захад, ні апазіцыю. Усе тыя сцэнары, якія ён днямі называў, гэта, канешне, смешна, смех у вочы было чуць. Нейкая мяккая сіла яго праз 10 год зрыне. Галоўная пагроза для яго, яна з усходу. А сітуацыя, як заўжды, яна вельмі простая ўжо. Забойства Навальнага гэта падкрэсліла. Альбо ты падпарадкоўваешся, альбо ты едзеш па нейкіх рэйках на тую станцыю, якую мы сабе прыдумалі, а канчатковая станцыя, тут я пабуду алармістам, так? Гэта вайна. Гэта вайна супраць Украіны, і гэта вайна з Еўропай. Прынамсі, у нейкім такім гібридным варыянце. То мы знойдзем каго-небудзь, хто будзе больш лаяльны за цябе. І усе перадумовы у Беларусі яны ёсць. Там няма нічога беларускага. Як вы думаеце, калі Пуцін можа даць адмашку? У які момант? Я асабіста лічу, не хачу быць аракулам ці нейкім аракулам алармістам, што пасля красавіка, пасля таго, як фактычна Лукашенко сфарміруе гэты усебеларускі народны сход і пойдзе туды, адначасова займаючы пасаду прэзідэнта старшынёй, адкрываецца вось гэтае вакно турбулентнасці і непрадказальнасці для падзеяў у рэгіёне, перадусім вайсковых. Тады ж і скончацца вучэнні, якія зараз ідуць у Еўропе, і калі кантынгент, які прыехаў на вучэнне, будзе пакідаць рэгіён, гэта ўсё будзе даваць Пуціну падставы сказаць, што вось момант прыйшоў.
І чаму я лічу, што вось менавіта гэты год, мабыць, пачатак наступнага, яны будуць вырашальнымі і найбольш небяспечнымі. Таму што Пуцін таксама бачыць, што Еўропа рыхтуецца да вайны паціху, і ён заўжды нападае не калі ён, так бы мовіць, больш сам гатовы да гэтага нападу, а калі праціўнік менш гатовы. Пасля красавіка можа пачацца ўсё, што заўгодна, і напэўна, пачнецца іншы этап, які больш будзе небяспечны не толькі для Беларусі і беларусаў, але таксама і для Еўропы. Калі Пуцін знішчае Лукашэнку, гэта для нас добра ці нядобра, калі глядзець з пункту гледжання беларускіх нацыянальных інтарэсаў? Гэта, напэўна, той выпадак, калі я вымушаны сказаць, не, я не бараню Александра Григоровича, я бараню Беларусь, таму што замена Лукашэнкі на Расію, яна яшчэ горшая для Беларусі, чым тое зло, якое ёсць зараз. Дык вось, ці будзе ў стане беларускае грамадства зразумець небяспеку такой змены і нешта супрацьпаставіць, ці будзе рашучасць таксама ў захаду дапамагчы не выразамі салідарнасці, а нават больш рашуча, чым зараз яны дапамагаюць Украіне, у больш супярэчлівай сітуацыі, таму што фактычна трэба будзе ратаваць тых людзей, якія учора фактычна з'яўляліся тваім непрыкрытым ворагам, каб пазбегнуць, каб перадухіліць яшчэ большую трагедыю. Таму што калі мы размаўляем у логіцы вайны, а яна менавіта такая, то трэба адрываць хаўруснікаў, пазней праз нейкі час з імі можна разабрацца. Шаноўная публіка, калі ласка, пішыце сваё меркаванне. Ці варта захаду ісці на нейкія ўгоды з Лукашэнкам і лішыць яго буйным гульцом, які можа паўплываць на сітуацыю? Вось дамаўляцца з ім, каб прадухіліць вайну, ці перспектыўна гэта? А я хачу выказацца спадарства пра захад. Я вось ужо 2,5 гады жыву ў еўразвязе вымушана. Ну як жыву? Я б сказаў, існую, таму што без Беларусі жыццё страціла фарбы, да? Яно стала нецікавым, калі ўжо быць з вами абсалютна шчырым, але сачу за працэсамі стаўлення да Беларусі, стратэгічныя падыходы, назіраем за вайной ва ўкраіне, і тут вельмі шмат дэталяў. Што я магу сказаць? Шмат год, вось да 2020 года гучалі наратывы пра тое, што там Беларусь у Европу, Беларусь частка заходняй цывілізацыі, запрашаем, дапаможам там і гэтак далей. Ну, зразумела, што важная стратэгічная тэрыторыя, канешне, там і транзітная краіна і гэтак далей, для бізнеса. Ну, што мы бачым на справе? Калі здарыўся 2020 год, калі пачалі знішчаць проста катком пераязджаць грамадзянскую супольнасць, ну, гучалі асуджэнні там і гэтак далей. Ну, чым рэальна, як захад спрабаваў паўплываць на гэтую сітуацыю. А працягвалі гандляваць з рэжымам Лукашэнкі. З сярэдзіны 2020 года па сярэдзіну 2021 здарыўся экспартны цуд, біліся рэкорды па гандлі. Вось такая дапамога, разумееце, рэалпалітык, так бы мовіць. Ужо адбыўся мігранцкі крызіс. Ужо пагроза вайны абсалютна рэальная. Ужо палякі абмяркоўваюць у сваіх медыа, што будзем рабіць у выпадку нападу. Будзем адступаць да Віслы, чакаць падмацавання. Акупіраваная будзе вот эта ўсходняя тэрыторыя Польшы. Ну, будзем чакаць падмацавання, контратакаваць і тады вот расейцаў выбіваць. Ужо такія абмеркаванні ў медыа нават ідуць. І нават не гледзячы на гэта, гандаль працягваецца. Вось таксама паслухайце меркаванне Анатоля Котава. Літва нагандлявала на амаль 1,5 мільярда ў плюс. Такіх лічбаў не было ніколі ў гісторыі. А чым гандлююць, даруйце? Гандлююць усім. Гэта трэба разумець, што гэта едзе фармальна ў Беларусь, а большасць з гэтага у рэчаіснасці адбываецца трапляе да Расіі. Чаму? Таму што статыстыка гандлю з Расіі, она таксама перавярнулася з ног на галаву. Раней Беларусь купляла там танную нафту у Расіі, перарабляла і дорага прадавала на захад. Зараз яна купляе санкцыёнку, тую, якую нельга прадаваць у Расію, і зарабляе на гандлі з Расіяй. Таксама вось упершыню ці толькі другі год, калі ў Беларусі пазітыўнае сальда ў гандлі з Расіяй, такого ніколі не было. Гэта сітуацыя, яна проста кірунак гандлю, ён памяняўся.
Беларусі рэжым як былі пасяродку, так і зарабляюць, як той мытнік, які просто бярэ на лапу, пропускаючы тавару у той ці іншы бок. Ну і сёння ёсць дзейны спосаб паўплываць на сітуацыю. Для таго, каб пасварыць Лукашэнку з Пуціным і для таго, каб Кітай уключыўся вось у гэтую праблему. Гэта ўзяць і на беларуска-польскай мяжы перакрыць чыгунку, па якой адбываецца экспарт з Кітая ў Беларусь. Гэта рэальная дзейная мера, нічога тут не скажаш. Зразумела, што Захаду там не вельмі іх хвалюе праблема там беларускіх палітвязняў, а вось паўплываць, каб Сі Цзіньпін уключыўся ў гэтую гульню, каб прадухіліць рызыкі вайны. Это ж такі рэальны эфектыўны мог бы быць рычаг. Не перакрываюць чыгунку, но і вось з якой прычыны. Давайте шчыра. Палітвязні самі па сабе не вельмі цікавяць Захад. Трэба размаўляць, трэба тлумачыць, што гэта не толькі пра палітвязняў беларускіх. Гэта таксама пра бяспеку Еўропы. Вось гэта якраз той самы інструмент, гэта не санкцыі. Гэта вельмі балючы кранік. Таму калі за гэтым бачыць не толькі праблему беларускіх палітвязняў, але таксама праблему бяспекі Еўропы і магчымасць, пэўную магчымасць патрабаваць ад Лукашэнкі вызваліць не толькі палітвязняў, а пазбавіцца ад расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, пазбавіцца ад расійскай ядзернай зброі, калі яна там ёсць, не ўвозіць яе. Гэта можа быць тым інструментам, які спрацуе, але трэба падыходзіць да гэтага комплексна, таму што трэба тлумачыць, дзе ў Захаду ягоны інтарэс. Калі, конечно, ситуация такая, что Захад махнул рукой на Беларусь и сказал, что это территория, это сфера уплыву России, тогда, конечно, вельми прикро, потому что праз некалькі месяцаў тады прыйдзецца сутыкнуцца з Расіяй, якая усцяж фармальна яшчэ недзе вось за тэрыторыяй Беларусі, як за пэўным буферам ёсць. Прыйдзецца вось каля Брэста спаткацца з ужо не беларускімі вайскоўцамі, не беларускімі унутранымі войскамі, не беларускай арміі, а фактычна тым, чым яны ёсць, войскам, для якога сцяг беларускі гэта проста прыкрыццё іншай дзяржавы. Калі гэтага не разумеюць, трэба рыхтавацца да вайны, і вайны ўжо вось тут на межах еўрапейскіх. Даруйце, калі ласка, вымушаны быў ад'ехаць, таму змяніў лакацыю. Прызнацца шчыра, я мала веру ў тое, што Захад гатовы на рашучыя меры, такія як перакрыццё чыгуначнага спалучэння на мяжы Беларусі і Польшчы. І нашыя, скажам так, легітымныя дэмсілы нічога нават не вякнуць на гэты конт па той прычыне, што кажуць тое, што іх папросяць, і таксама баяцца пакрыўдзіць сваіх патронаў заходніх. Таму нічога не будзе, але все адно на Захадзе павінныя будуць прызнаць стратэгічную важнасць беларускай тэрыторыі. У гэтым дапаможа Пуцін і Лукашенко, калі яго не скінуць там, ці вот это сілавое прарасійскае крыло ў Беларусі, таму што мы як ніколі блізкія да вайсковых правакацыяў. Мне чамусьці здаецца, што вось гэта мяжа Беларусі і Еўрасаюза, яна можа запалыхаць, як мінімум, калі яны да самай Віслы расейцы не дойдуць. Таксама на мяжы з Украінай і гэтак далей. І калі это ўжо вельмі блізка будзе да еўразвяза і наўпрост будзе гібрыдная агрэсія ў дачыненні да еўразвяза, тады яны зразумеюць, што такое ёсць беларускі балкон, і тады, магчыма, падыходы стратэгічныя, палітыку яны зменяць. Але я, ведаеце, пажыўшы ў еўразвязе 2,5 гады, не дай бог, канешне, асабіста для мяне, проста жыццё стала нецікавым, скажам так, за мяжой. Для мяне это катастрофа, тым не менш я назіраю за жыццём, за працэсамі, за палітыкай. І абсалютна бачу это спажывецкае стаўленне да нас. Што просто буферная зона, тэрыторыя, што ўжо все змірыліся даўным-даўно, што это у арбіце Расіі, толькі беларусаў пра гэта не спыталіся. Шмат высокіх слоў, але мала нейкага рэальнага дзеяння, зато з рэжымам Лукашэнкі было шмат узаемадзеяння, так?
Я назіраю за Украінай тое ж самае. Украінцы не называюць гэта здрадай наўпрост, каб зноў-такі не пакрыўдзіць партнёраў заходніх. Ну а як это назваць? 22 год, калі Расія напала, это і з поўначы расійскія войскі украінцы змаглі выштурхнуць, дзякуючы этой манеўранай абароне, вайсковаму таленту. Ну, трэба было Расію даціскаць. Это быў момант і ў Беларусі праблему вырашыць. На гэта не пайшлі. 23 год контрнаступ трэба было на 3 месяцы раней пачынаць, даставіць усю неабходную тэхніку. От столькі было часу. Гэта не зрабілі ні самалётаў, ні далёкабойных ракет, ні нават танкаў у той колькасці, у якой трэба. Ну, што это такое? Ну, а то, што сёння адбываецца, так? Замарозілі фінансавую падтрымку, пастаўку зброі, і украінцы страшваюць столькі людзей, і канкрэтныя населеныя пункты ў адкрытую ўжо абмяркоўваюць, што вайну могуць прайграць. Но это просто недапушчальная сітуацыя, якая прывядзе да не тое, што там аслаблення еўразвяза, так? Да знішчэння заходняй цывілізацыі, якой яна от сёння з'яўляецца, так? Таму я думаю, што все адно будзе мяняцца эта сітуацыя. Многія крытыкуюць Дональда Трампа. Там Анатоль Котаў назваў яго карысным ідыётам. І сапраўды гэтыя дзеянні і наратывы ягоныя сённяшнія, яны антыукраінскія. Ну, вот такая вось яна палітычная барацьба на захадзе. Вот для таго, каб ва ўладу прабіцца, людзі гатовыя проста ісці на ўсё. І нават угоды з д'яблам заключаць. Але это той чалавек, Трамп, які рэальна рабіў справу раней, скажем так, падчас прэзідэнцкага тэрміна, які мог абрынуць так вот вельмі сур'ёзна расійскую эканоміку, пайсці на радыкальныя крокі. Вось ён, Трамп, ён-то якраз таки, я думаю, разумее, што стратэгічна ёсць Украіна і Беларусь. Таму, калі у мяне вот пытаюцца часам, што а Беларусь будучыні, якой яна павінна быць, з кім мы павінны ўзаемадзейнічаць, быць у стратэгічным партнёрстве. З Расіяй, Расія, геапалітычны вораг, больш за тузін крывавых войнаў. Іхная задача просто Беларусь анексаваць, і беларушчыну знішчыць, і беларусаў як народ змяніць свядомасць, зрабіць манкуртамі, расейцамі. Это відавочна, это ворагі. Хоць у будучым все адно мы транзітная краіна, будуць эканамічныя ўзаемадзеянні, галоўнае зноўку на вуглевадародную іглу не прысесці. Захад, я асабіста пасля вот этих высноваў, якія ў гэтым відэа зрабіў, лічу, што Захад таксама быць перыферыяй еўразвяза, так сабе перспектыва у нас куды большы патэнцыял. Таму самы выгадны для нас варыянт это інтэрмарыум. Это тое, што ўжо было ў гісторыі у Вялікім княстве літоўскім. Это вось, калі сучаснай мовай казаць, стратэгічнае партнёрства Украіны, Беларусі, Балтыі, палякі, калі захочуць, калі не будзе там імперскіх амбіцый, калі раўнапраўнае будзе партнёрства, то палякі, канешне. І вот это быў бы новы канструкт, разумееце, новы геапалітычны гулец вельмі сур'ёзны. І для развіцця эканомікі у нас, па-мойму, вельмі сур'ёзны патэнцыял, каб жыць, як жывуць першыя краіны свету. Ну, вуглевадародаў няма, это не праблема. 20 год і все, вуглевадароды будуць непатрэбныя, будзе ўжо у ходу войдзе тэхналогія тэрмаядравага сінтэзу. А якраз такі прыродныя рэсурсы, якіх шмат у Беларусі, напрыклад, як агромістыя запасы пітной вады, вось гэта будзе актуальна. Таму все магчымасці ў нас ёсць для пабудовы гэтага палітычнага канструкту, такого, каб вельмі добра жыць, мець цудоўныя перспектывы і будучыню. Ну, часы сёння зусім іншыя, і, на жаль, я думаю, што беларусам давядзецца так немало страху перажыць, і падзеі ў нас будуць у палітычным сэнсе дынамічныя і цікавыя, але справа набліжаецца да развязкі, і я спадзяюся, што все складзецца все-таки спрыяльным чынам.